Усяго 3 каманды з полуудзельнікаў Беларусьбанк вышэйшай лігі захоўваюць матэматычныя шансы на чэмпіёнства. Перасцейская «Дынамо» да залатых медалёў сёння бліжэй за іншых. А па выніках чарговага гульнявога дня можа яшчэ і павялічыць адрыў. Бо галоўныя пераследавальнікі белаблакітных, «Батэ» ды «Шахцёр» упрыгожаць чарговы футбольны ўкенд вочным супрацьстаяннем. Чаму гэты матч, а таксама яшчэ шэраг, варта бачыць на ўласныя вочы, а БФФ ТВ тлумачыць у традыцыйным анонсе. У мінулым туры Гомель адняў ачкі ў «Батэ» упершыню з 2014 года ў Барысаве і амаль выкараскаўся з зоны вылету. Ад ратавальных пазіцый падначаленых Александра Кульча сёння аддзяляе пара-тройка балаў. І нават у змаганні з лідарам чэмпіяната Гомель можа іх прыдбаць. А чаму не, калі пры новым настаўніку бела-зялёныя ўжо перамаглі фіналіста кубка, спынілі лепшую каманду краіны і ледзь не засмуцілі бронзавага прызёра. Да таго ж гістарычна ў родных мясцінах Гомель супраць Берасця гуляе паспяхова. З 23 хатніх двубояў у вышэйшай лізе палешукі аддалі толькі 5. Адна бяда, ў 6 апошніх спатканнях 5 матчаў першынства ды кубак 2018 Гомель не перамагае Брэст. 15 прапушчаных мячоў, 5 сустрэч без трапных стрэлаў, адзіная нічыя цягам серыі. Статыстыка, што можа забіць веру ў светлую будучыню любой каманды. Да таго ж «Дынамо» зараз не ведае перашкод на шляху да чэмпіёнства. Падначаленыя Марцэла Лічкі ажно 10 тураў запар нікому не скараюцца. Прычым часцютка, як тыдзень таму, здабываюць перамогі на фінальным адрэзку матча. На іх рахунку ўжо 21 мяч пасля 75-й хвіліны. Як вынік, «Дынамо» зараз не толькі найбольш прадуктыўная ў плане набору балаў каманда, гэта яшчэ і рэкардсмен па набраных балах за апошнія 20 год. Лепей пасля 25 туру мела вынік толькі мінская «Дынамо» ў 96-м, калі запісвала ў актыў 66 балаў. З 15 сустрэч у элітным дывізіёне на хатным полі Віцебск пакінуў за сабой толькі 2. Прычым між вікторыямі прорва з 26 год. У далёкім 92-м яшчэ Кім пабіў жодзінская «Тарпеда» з лікам 3-0. Ну а пасля толькі ў мінулым траўні падначаленыя Сергея Ясінскага ўзгадалі, як гэта скараць дома аўтазаводцаў. Мячы Пячэніна ды Навумова тады прынеслі поспех прадстаўнікам поўначы. Сёння ў Віцебска іншыя героі. У прыватнасці Артём Гурэнка. Паўабаронца меў дачыненне да 3 з апошніх 5 галоў каманды ў сезоне, прычым забяспечыў тым самым перамогу 3 з 4 апошніх двубояў Віцебска. Самае прыемнае, безумоўна, адбылася для футбаліста тыдзень таму, калі Гурэнка і кампанія скарылі былых працадаўцаў Артёма, мінская «Дынамо». Адначасова сын перамог бацьку, настаўніка белаблакітных Сергея Гурэнку. Дадамо, што той вікторыі Віцебск замацаваўся ў топ-10, а таксама дэ-юрэ выбіў мінчукоў з пулу прэтэндэнтаў на чэмпіёнства. Жодзіна, наадварот, прапусціла ў топ-5 іслэч, бо атрымала другую паразу запар. Прычым саступіла тым самым прамым канкурэнтам, драпежнікам з мінскага раёна. Паспяховая серыя перамог Юрыя Пунтуса змянілася дуплетам фіяска, ды яшчэ выявіла праблемы з абаронай. За апошнія 2 туры аўтазаводцы прапусцілі ажно 6 мячоў. Да таго ж у 3 сустрэчах з апошніх 4 Жодзіна нязменна прапускала. Калі Віцебск працягне гэтую серыю, да разбуральнікаў Пунтуса ўзнікнуць сапраўдныя прэтэнзіі. Бо меней за поўнач з тых, хто застаўся ў першынстве, сёння забіў толькі гарадзенскі Нёман. Да мінулага тура гарнякі мелі серыю з 12 сустрэч без параз. І свой адлік яна вяла менавіта ад змагання на Барысава-арэне. Тады лепшая каманда краіны не пакінула ніякіх шансаў у віцэ-чэмпіёнаў. Дубль Драгуна ды гол Скавыша, лепшых сёння галеадораў Барысава з 17 мячамі, у чэрвені забяспечылі перамогу жоўта-блакітным 3-1. За «Шахцёр» жа адзначыўся Ансіч, што адпрацоўваў і за сябе, і за паплечніка. Нагадаем, што ўжо з 35-й хвіліны Салігорск тады гуляў у меншасці з-за выдалення Рыбака. Зараз гаспадары будаўніка не могуць дазволіць сабе не тое, што выдаленне, нават мізэрны хіб. Бо ў выпадку паразы і сінхроннага поспеху берасцейскага «Дынамо» хлапцы Сергея Ташуева застануцца толькі з тэарэтычнымі шансамі на золата. Так што «Шахцёру» трэба біцца за кожны сантыметр роднага поля. Гэта справа перспектыўная, бо «Батэ» сёлета губляў ачкі ў 6 матчах і 4 няўдалыя правёў за межамі роднай арэны. Да таго ж у мінулым годзе чорна-жоўтыя бліскуча скарылі чэмпіёна дома 3-0. Хай сабе перад гэтым Барысаў ажно з 2014 года не саступаў Салігорску. Цікава, што на мінулым тыдні абодва клубы сінхронна страцілі балы і перарвалі паспяховыя выступы. Тым не менш, гэта не перашкодзіла камандам захаваць статусы лепшых разбуральных клубаў першынства.
З іншага боку, сутыкнуцца другая і трэцяя каманда рэспублікі па выніковасці, што дадае пікантнасці двубою. Як і выклік, які кіне чэмпіёну самы прадуктыўны гулец турніра Эліс Бакай. На рахунку албанца ажно 18 заліковых балаў. Аднак у той жа час ужо 180 хвілін ён не можа адзначыцца карыснымі дзеямі на поле.